Снежні пройдзе маратон салідарнасці ў падтрымку палітвязняў. Якія спосабы дапамогі тым, хто за кратамі і тым, хто ўжо выйшаў? І што будзе з палітвязнямі пасля 26 студзеня 2025 году? Наша тэма дня. Тут Ганна Соус, вітаю ўсіх. І сёння наша суразмоўца ў штодзённым эфіры «Пік свабоды» Вольга Зазулінская, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету сацыяльных пытаннях, кіраўніца фонду «Краіна для жыцця». Добрый дзень. Добрый дзень, Ганна. Я ведаю, што цяпер вельмі актыўна абмяркоўваецца фармат, удзельнікі, патэнцыйныя вынікі новага маратону салідарнасці ў падтрымку палітзняволеных. Мяркуецца, што ён пройдзе ў снежні. Раскажыце, што плануецца, бо вы адна з якраз ініцыятарак яго. Вы пачалі з сакрэцікаў, мне падаецца. Ну, па-першае, я не ведаю, як гэта называць. Ці гэта будзе марафон, ці гэта будзе некае фінальнае мерапрыемства, некая такая фінальная кропка эстафеты салідарнасці з Беларусі, якая ўжо сёння праходзіць у розных краінах. І беларусы ладзяць розныя івенты і расказваюць пра Беларусь, пра тое, што адбываецца. Сёння створана ўжо працоўная група, якая вядзе сваю адмысловую працу. Мне не хацелось бы забегаць наперад. Давайте трохі пачакаем. Я ведаю, што зусім хутка з'явіцца інфармацыя. Ну, я хацела запытацца, згадаўшы папярэдні маратон, які праводзіла ваша папярэдніца ў аб'яднаным пераходным кабінеце Вольга Гарбунова, тады велізарныя грошы былі сабраныя, беларусы прадэманстравалі салідарнасць. Пазней на ўсіх тых, хто ўдзельнічалі ў марафоне, былі заведзены крымінальныя справы ў Беларусі. От якія будуць адрозненні ад таго, што было раней у 2023 годзе? Ну, па-першае, я яшчэ раз хочу падзякаваць усім тым людзям, якія ладзілі папярэдні марафон, таму што я не лічу, што гэта быў праект аднаго чалавека. Мне падаецца, што гэта вынік нашай сумеснай працы і СМІ, і арганізацый, фондаў і ўсёй беларускай супольнасці, што мы ўсе разам зрабілі гэты марафон. Таму першае, чым ён будзе адрознівацца, ён не будзе належаць нікому аднаму там, да? Ні прадстаўніцтву, ні СМІ, ні некай арганізацыі, ён будзе нашым агульным сумесным праектам. І таксама я так разумею, што будзе нейкі збор грошай, які можна будзе паўдзельнічаць з тым, для каго гэта бяспечна. Так, якраз сёння тое, што я казала, што ёсць створана ўжо працоўная група, у якую ўвайшлі СМІ, і яны, як мне падаецца, будзе вельмі важна адзначыць, што яны асноўныя актары ў том мерапрыемстве, якое адбудзецца. Вы уже некалькі месяцаў як працуеце ў аб'яднаным пераходным кабінеце, падаецца, у гэтым статусе ўпершыню ў нашым эфіры, і перш чым пагаварыць пра ваше бачанне сітуацыі з палітзняволенымі, я хацела папрасіць, каб вы расказалі пра сябе нашай аўдыторыі, максімальна каротка, канешне. Ведаеце, я заўсёды неяк смущаюсь, калі мне кажуць, раскажы пра сябе. Я беларуска, гэта ўсё, што трэба разумець, і я чалавек, які дапамагае людзям. Мне падаецца, это самае галоўнае. І моя місія, з якой я прыйшла працаваць у аб'яднаны пераходны кабінет, я хочу стварыць нейкія такія працоўны механізм. Да? То бок я не прыйшла там на нейкі працяглы час, я прыйшла адбудаваць нейкія працэсы, сабраць некую каманду, якая потым зможа працаваць і без мяне. Мне падаецца, што вельмі важна яшчэ расказаць пра вашу працу ў фондзе «Краіна для жыцця», як вы туды прыйшлі, як працу ў фондзе будзе спалучацца з працай у кабінеце. Так, я па-ранейшаму кіраўніца фонда «Краіны для жыцця», хаця на сёння у меня больш такая адміністрацыйная функцыя, у меня ёсць вельмі класная каманда, якая можа працаваць і без майго нагляду, і ўсё добра атрымліваецца, яны прафесіяналы, я вельмі ганаруся імі ўсімі. У фонд «Краіны для жыцця» я прыйшла ў 21 годзе, я прыйшла працаваць капірайтарам, потым я стала каардынатарам праекта дапамогі палітвязням. У 22 годзе я стала кіраўніцай фонда «Краіны для жыцця», ну і вось у 24-м я заняла пазіцыю ў аб'яднаным пераходным кабінеце. А калі казаць пра тое, чым вы займаліся да 2020 году, якая была сфера вашай дзейнасці, вашай грамадскай актыўнасці? Каб усё расказаць, то, наверное, не хваціць нам гэтага эфіру, каб пра ўсё распавесці. Я шмат год працавала у гандлі,
У нейкі час так атрымалася, што я зайшла і я стала займацца дабрачыннасцю. Гэта было звязана з маімі асабістымі абставінамі, з маёй сям'ёй. І я вырашыла для сябе, што вось зараз я гатовая для таго, каб дапамагаць людзям. І менавіта ў 2020 годзе гэта была асноўная мая праца. І я так разумею, праз пагрозу рэпрэсій, праз рэпрэсіі вы былі вымушаны з'ехаць з Беларусі, так? Так, мяне затрымлівалі ў 2020 годзе, як і шмат іншых людзей у Беларусі, і я з'ехала разам з дзецьмі за межу. І калі я не памыляюся, вы былі ў валанцёрскім лагеры для Акрэсціна, там от першыя так, да, я была валантэрам Акрэсціна, шмат дзе была і шмат чаго рабіла ў 2020 годзе. І на сёння я разумею, калі б я не з'ехала, то менавіта маё прозвішча таксама было б сярод прозвішч палітвязняў. Мы падыходзім вы ўжо пачалі гаварыць пра вашае бачанне сітуацыі з палітвязнямі, што магчыма, што немагчыма цяпер рабіць, так? Што можа паўплываць на іх вызваленне, як вы мяркуеце? Як я мяркую, вельмі цяжка казаць на гэтую тэму. Палітвязні ёсць сёння, таму што гэта дакладна выгадна рэжыму. Калі б гэта было невыгадна, іх бы не было ўвогуле. Хто гэтыя людзі? Это закладнікі, гэта тыя людзі, якія сёння змагаюцца і гэта аддаюць самую вялікую цану за нашу будучую свабоду. Тут можна бясконца разважаць на гэты конт, але мне падаецца, што кожны беларус на сваім узроўні, дзе б ён не знаходзіўся, павінен рабіць усё магчымае. Размаўляць з партнерамі, размаўляць з міжнароднай супольнасцю, працаваць па гуманітарнаму трэку, працаваць у рамках стратэгічнага дыялогу, там, дапамагаць праваабаронцам. Я не ведаю, як мы можам паўплываць, таму што я не ведаю, якія ў нас ёсць эфектыўныя інструменты на сёння. Паводле вашых ацэнак, маштаб рэпрэсій цяпер з пачаткам кампаніі выбараў прэзідэнта 2025 году, маштаб рэпрэсій застаецца ранейшым, ці ён становіцца больш жорсткім, і як паводле вашых прагнозах гэта будзе адбывацца, ці больш будуць садзіць, ці больш будуць рэпрэсаваць да пачатку выбараў? Мы з гэтым працуем 4-й год. Для мяне ўвогуле рэпрэсіі не спыняліся. Я гэта ўжо не расцэньваю як рэпрэсія, гэта тэрор, тое, што адбываецца ў краіне на сёння. З апошняга, вось мы ведаем, што былі памілаваныя 31 чалавек і 120 затрыманыя. То мы можам казаць, адмыслова мы можам казаць пра тое, што рэпрэсіі ўзмацняюцца. Звязана гэта з нейкай кампаніяй, ці гэта там напрыканцы года яны так вырашылі, можа, які там план свой закрываюць. Я ж не ведаю, якія ў іх думкі. Мы не ведаем, што думае той бок. Той бок робіць кропкавыя вызваленні палітзняволеных. Гэта ўжо за гэты год 4-е, калі я не памыляюся, такое вызваленне. Што гэта такое? Гэта сігнал для Захаду, гэта сігнал для беларускага грамадства, гэта вынік санкцый. Што гэта, як вы мяркуеце, паводле вашай ацэнкі? Ён вызваляе людзей, і гэта добра. Людзі выходзяць на волю. І я вельмі радая. Чаму яны гэта робяць? Я буду паўтарацца. Мы не разумеем. І хто на гэта ўплывае? Зразумела, што ёсць нейкія працэсы. Працэсы нейкія ідуць. Але ці ўплываем мы на гэтыя працэсы? І хто з кім перамаўляецца, ці хто каму там на вушка нешта шэпча? Мы гэтага не ведаем. А на што мы ўплываем? Это я так уже агулам гавару, вас цытуючы. Мы можам ўплываць на тое, чтобы працаваць з нашымі партнерамі. Праз усе магчымыя пляцоўкі, я не ведаю, працоўныя групы. А што такое працаваць з нашымі партнерамі? Это я проста для аўдыторыі, міжнародная супольнасць, еўрапейская супольнасць. Нам трэба разумець, што ў нас ёсць партнеры, што мы павінны інфармаваць, што адбываецца сёння ў краіне, ці ўзмацняюцца рэпрэсіі, ці выходзяць людзі на волю, ці не выходзяць людзі на волю, хто ў нас інкамунікада, колькім палітвязням патрэбна медычная дапамога, ці трапляюць да іх адвакаты, што ўвогуле, ці катуюць гэтых людзей. Гэта ўсё трэба, гэта
Міжнародныя партнёры не будуць да нас прыходзіць і пытацца, а што ў вас там ввогуле адбываецца. Гэта мы павінны да іх ісці і казаць: звярніце ўвагу, у нас вось такое там адбываецца. Да? У нас сёння гэта происходит у краіне. 4 гады прайшло, а людзей катуюць. Ізалятар акрэслена перапоўнены. У людзей не прымаюць перадачы, не прымаюць лекі, не даюць матрасы, бялізну. Збіваюць пры затрыманнях. Гэта тое, што адбываецца сёння, ў кастрычнікі 24 года. А вы гаворыце пра гуманітарны трэк, пра гуманітарны спіс. Увесну каля 200 чалавек было ў гэтым спісе. Это людзі, чый стан здароўя просто не прадугледжвае іх знаходжанне ў тых умовах. Хаця это ніякі стан здароўя не прадугледжвае знаходжанне ў тых умовах, якія ёсць у беларускіх турмах. А ці ёсць у вас інфармацыя, колькі людзей цяпер у гэтым спісе гуманітарным людзям, якім тэрмінова патрэбнае вызваленне паводле іх стану здароўя? І ці сярод тых, хто выйшаў, мы не пра ўсіх ведаем, а як шмат людзей з гэтага гуманітарнага спісу сапраўды выйшлі? З гуманітарным спісам я працую даволі недоўга у сваёй якасці, таму казаць, колькі людзей увогуле выйшла з гуманітарнага спіса, гэта трэба пытацца ў праваабаронцаў, якія працавалі дагэтуль да мяне. Што на сёння, то у пашыраным спісе 200 плюс чалавек знаходзіцца, як і было, іх там не шмат. Паменшылась колькасць. У экстранным спісе 30 плюс чалавек, мне падаецца так. А можете патлумачыць, што такое экстраны спіс? Гэта тыя людзі, якім нужна сёння ўжо выходзіць. Гэта людзі, якіх мы павінны спасаць сёння, учора, там, пазаўчора, тыдзень таму, месяц таму. А калі можна, маглі пагучыць некаторыя прозвішчы людзей з гэтага спісу? Я не магу агучыць. Гэта сенсітыўная інфармацыя, з яе працуюць праваабаронцы, таму не. Я маю на ўвазе, што сярод гэтых асобаў, магчыма, там вядомыя людзі такія, як бы, я могу сказаць, што Марыя Калеснікава, я пра гэта пытаюся. Менавіта, да. Менавіта і Марыя Калеснікава там ёсць. Выбачайце, я не магу казаць... Ясна, я разумею. Я пытаюся, таму што гэта вельмі важная інфармацыя, нягледзячы на тое, што она вельмі адчувальная інфармацыя. Александр Лукашенко павіншаваў Дональда Трампа, вельмі пазітыўна выказаўся пра яго, калі той перамог на выбарах прэзідэнта Злучаных Штатаў Амерыкі. Як вы мяркуеце, якія шансы, што з прыходам новай адміністрацыі Злучаных Штатаў нешта зменіцца ў сітуацыі з палітвязнямі? Я тут маю на ўвазе тое, што называецца гандаль палітвязнямі, это пэўныя візіты высокіх чыноўнікаў амерыканскіх, пэўныя перамовы. Ці ёсць тут пэўныя магчымасці, як вы бачыце? Я спадзяюся, што амерыканцы, як працавалі з намі па пытанню вызвалення палітвязняў, так і будуць працаваць надалей. Гэта ўсё, што я магу сказаць. Я не палітык. Разумееце, мне вельмі цяжка зараз даваць нейкую глобальную ацэнку, што будзе, што зменіцца ці не зменіцца ад таго, калі прыйшоў там Трамп і ці не прыйшоў бы Трамп. Гэта вялікая палітыка. Таму пабачым. Ольга, вы прыйшлі на гэтую пасаду прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях, я скажу, што, напэўна, это самая складаная на сённяшні дзень пасада ў аб'яднаным пераходным кабінеце, бо яна звязаная з самым балючым пытаннем, вырашэнне якога ніхто дакладна не бачыць, гэта пытанне вызвалення палітзняволеных. Як вы бачыце сваю асноўную задачу як прадстаўніцы у гэтых пытаннях? Ясна, што збольшага гэта тычыцца і палітвязняў, канешне. Па-першае, мне вельмі хочацца, каб прадстаўніцтва па сацыяльнай палітыкі стала прадстаўніцтвам па сацыяльнай палітыцы. Гэта першае. І мы павінны разумець, што гэта не толькі пытанне палітвязняў, хаця яно прыярытэтнае для прадстаўніцтва, але у нас ёсць яшчэ шмат уразлівых груп сацыяльных слаёў насельніцтва, і мы павінны працаваць таксама з імі. Вельмі шмат праблем, вельмі шмат вострых пытанняў, якімі ніхто не займаецца, і трэба нешта рабіць у гэтых напрамках. Таксама мы прапісалі працу з былымі добраахвотнікамі, з іх сем'ямі загінулых добраахвотнікаў. Гэта гуманітарны трэк, і мы павінны таксама адбудоўваць працу ў гэтым накірунку. У нас шмат вострых пытанняў міграцыйных, якія таксама, я на сёння не знаю, як вырашаюць у нейкіх выпадках. Мы ведаем, што ўвогуле сітуацыя пагаршаецца, што беларусы кожны дзень
сутыкаюцца з нейкімі праблемамі ў странах, дзе яны знаходзяцца. Таму сацыяльнае прадстаўніцтва гэта пра ўсіх беларусах у краінах іх фактычнага знаходжання, да, і ў Беларусі ў тым ліку, не толькі па-за яе межамі. Якая у вас каманда, як шмат людзей дапамагае вам працаваць у гэтым кірунку? У меня ёсць две намесніцы і намеснік. Юлія Міцкевіч, якая ўзначальвае накірунак па гендерным пытанням і ўразлівым групам. Ірына Маклейн, яна працуе з міжнароднай супольнасцю і механізмамі міжнароднай практыкі па сацыяльным пытанням. Станіслаў Салавей, які працаваў да мяне і працуе ўжо сёння разам са мной. Ён займаецца пытаннямі медычнымі пытаннямі, медычным накірункам і працоўны накірунак, які мы адчынілі вось у гэтым прадстаўніцтве, гэта праца з былымі добраахвотнікамі і іх сем'ямі, яго ўзначальвае Маша Анемія. І я думаю, што ў хуткім часе з'явіцца чалавек, якога мы таксама прадставім, гэта будзе чалавек, які будзе займацца міграцыйнымі пытаннямі. Якая дапамога, якая падтрымка вам, вашай камандзе патрэбная ў кабінеце, каб займацца ўсе гэтымі справамі? Ведаеце, мне вельмі павезло, таму што ўсе людзі, якіх я запрасіла да сябе ў каманду, яны самастойна займаюцца сваімі накірункамі, яны самастойна ствараюць працоўныя групы і робяць там працу. Моя агульная мэта, я магу адвакацировать тую ці іншую групу, той ці іншы напрамак на сваім узроўні. Калі вы ўзначалілі фонд «Краіна для жыцця», у назвах гэта асацыюецца найперш з Сергеем Ціхановскім. Ці былі вы знаёмыя з ім? Не, я не была знаёмая з Сергеем. З Сергеем я пазнаёмілася ўжо, калі пачала працаваць. Так добра пазнаёмілася. Зразумела, што я яго бачыла, я слухала яго падчас прадвыбарнай кампаніі ў Беларусі 2020 года. Але ўжо больш як чалавека я яго узнала, калі пачала працаваць у фондзе. А што для вас было вырашальным, што вы вырашылі менавіта гэты кірунак взяць, я маю на ўвазе, «Краіна для жыцця»? Мне падаецца, што на той час мы не вырашалі, хто это можа быць, там «Краіна для жыцця» ці некая іншая там арганізацыя. Мы проста прыходзілі і рабілі, мы разумелі, што трэба нешта рабіць, што трэба дапамагаць людзям, трэба набліжаць, рабіць нейкія крокі, каб наблізіць тую нашу агульную некую перамогу, як мы яе разумелі на той час, і каб мы ўсе вярнуліся дамоў. Таму я проста прыйшла і пачала рабіць. Я чытала ваше інтэрв'ю нашай Ніве, як толькі стала вядома, што вы будзеце на гэтай пасадзе ў аб'яднаным пераходным кабінеце, і вы расказвалі некаторыя рэчы са свайго асабістага жыцця і пра тое, як цяжка вам спачатку было, калі вы пераехалі ў Літву і даводзілася мець самую розную працу, у тым ліку некваліфікаваную, каб выжыць. І гэта, як мне падаецца, такая рыса многіх беларускіх жанчынаў і мужчынаў, але жанчынаў, напэўна, больш выжываць у любых умовах. А што б вы параілі беларусам, якія цяпер выжываюць? Многія з іх просяць дапамогу праз розныя фонды, многія проста ідуць на любую працу, каб выжыць. Якая ваша парада як чалавека, які зведаў вельмі шмат выпрабаванняў і вось цяпер на гэтай пасадзе? Па-першае, тое, што я хочу сказаць усім беларусам, каб яны не цураліся прасіць дапамогі. Я не магла папрасіць у свой час дапамогі, і мне было вельмі цяжка. І я хочу, каб людзі прыходзілі і прасілі гэтай дапамогі. Усім цяжка. Мы страцілі свой дом, мы знаходзімся ў другіх краінах. Зразумела, што ў нас тут ні жытла няма, нічога не маем, мы не можам працаваць як прафесіяналы. І заўсёды гэта такая праца не па нашаму профілю, але ж трэба разумець, што нават за самым цёмным часе будзе святло. А кім вы сябе бачыце, калі будзе святло? Я буду працаваць у дабрачыннасці, буду спасаць дзетак. Дзякуй вялікі. Гэта была Вольга Зазулінская, прадстаўніца аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльных пытаннях. Я, Ганна Соўсь, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай.